Добрый славный приятель Абдзіраловіча, вучитель Мікола Канцавы, у которага ён гасцяваў, ехаўшы з Каўказа ў Маскву, яшчэ раней часам надта шкадаваў, што гэткі, здавалася яму, здольны і развіты чалавек, як Ігнась, прападае для святой справы адраджэння, гіне ў рэнегацтве. Але сярод бясконцай і рупатнай штодзённасці Мікола забываўся на яго. І толькі тады, як надта ўжо балючай была нястача свядомых работнікаў сярод інтэлігентных беларусаў, ён ізноў уздумваў на прыяцеля і папікаў сябе самога, чаму ў сваю пару не навярнуў яго на беларускую свядомасць. Разам і вінаваціў, і безвініў сябе за тое ўпушчэнства, бо ў думках у яго праляцеў той нейкі быццам сорам, які панаваў яго калісьці, калі пачаў быў агітаваць Ігнася. Мікола не меў даволі часу, каб разабрацца добра ў прычынах сораму, але ўважаў, што тут глаўную ролю згуляла яго вялікая прыязнасць да Ігнася, хварэўшага тады на рэфлексію і індывідуальныя перажыванні. І яго глыбокая пашана да ігнасёвых думак і пераконанняў, як чалавека, которага Мікола змалку ставіў вышэй за сябе па інтэлекту і па агульнаму развіццю. Яму здавалася, ці як бы чулася, што некалі Ігнась сам разгледзіцца і навернецца, і яшчэ павядзе за сабою такіх, як ён, Мікола. Яму здавалася, што наварачваць Ігнася – ненатуральны занятак. Дык жа і сорамна было б даводзіць Ігнасю тое, што можна даводзіць хіба цёмнаму, непісьменнаму чалавеку, который нават не ведае, што ён беларус. Апрача таго, Мікола з Ігнасём быў выхаванцам адной школы, у якой абодва былі звычайнымі рускімі. Аб беларускай свядомасці нічога і не чулі. Дык і дзеля гэтага было неяк сорамна агітаваць Абдзіраловіча, ці тое, быццам даросламу і здольнаму чалавеку выкладаць па-настаўніцку новую азбуку, заместа той фальшывай, якую дала ім маскоўская школа. Ігнась Абдзіраловіч і азбука, хоць бы і новая, гэта ж дапраўды сорам. Калі такі чалавек дасюль яшчэ патрабуе яе. Так разважаў Мікола аб любым сваім таварышу. Аднак не ганіў яго, бо ведаў, што і тут ёсць свае важныя прычыны. Толькі гэты пункт праз недахват часу быў найболей нез'яснёны для самога вучыцеля. Апрача таго, Міколе Канцавому здавалася, што адраджэнне ў астатні час праз вайну і рэвалюцыю заваявала сабе каласальны паспех. Так што няма ўжо патрэбы давадзіць шмат чаго такога, што вымагала даводжання яшчэ ўсяго якіх 5 гадоў таму назад. Яму здавалася, што ўсе рэнегаты беларусы ведаюць аб адраджэнні і аб тым, што павінны адраджацца. І калі не адраджаюцца, дык з прычыны прыкрай людской нядбайнасці і папсаванасці сваёй натуры. Разумеецца, Абдзіраловіч у вачах Міколы залічаўся да катэгорыі нядбайных, а не папсаваных рэнегатаў. Нават для нядбайнасці Абдзіраловіча Мікола прызнаваў важныя безвінячыя прычыны, бо дужа любіў і шанаваў яго. За астатні час Мікола Канцавы часта знаходзіўся ў ажыўлёным падвышаным настроі і нават траціў сваю ранейшую нясмеласць, ціхасць і дагодлівасць перад усякім чалавекам. Беларуская праца неспадзявана шырылася вялікім валам у абкружаючым сялянскім моры і быццам шырыла дух ці то нутро вучыцеля. Рух набіраў усё болей сацыяльнага выгляду. Гармонія ранейшых, пераважна ці нават часам выключна нацыянальных асобнасцяў руху з навейшымі цяперашняга часу сацыяльнымі яго асобнасцямі поўніла незвычайнай радасцю сэрца Міколы. Бо ён дасканальна пераверыўся, што толькі на шляху нацыянальна-сацыяльным беларускае адраджэнне будзе пэўным і абхопіць шыбка і памысна вялізазныя масы беларускага сялянства. І не толькі сялянства, а дылі і беларускага мяшчанства, думаў ён, дзе яно яшчэ ёсць і мае ў сваей ідэалогіі і сваім жыцці шмат, а шмат беларускасці. Такое мяшчанства Мікола бачыў у некаторых губернскіх і павятовых местах усходняй Беларусі, дзе траплялася бываць яму,
І ён ніколі не забываўся ў сваім глухім дзеравенскім куце, што якраз гэтае мяшчанства яшчэ можа згуляць ролю першых байцоў у змаганні з нясходаным, праклятым русіфікацыйным павевам і ўплывам сучасных беларускіх гарадоў. Беларускіх у значнай меры толькі па назову. Сацыяльны бок адраджэння захопіць найбольш годныя, надта карысныя, як даволі культурныя часткі непамершага беларускага мяшчанства. Гарэцкія вучні беларусы, якія ўносілі ў працу вядомую сістэму і арганізацыю, з якімі цяпер Мікола і другія вучыцелі мелі добра наснуджаны звязак і без перастанку зносіны, яны надзеялі яго ў гэтай думцы сваімі паведамленнямі, гутаркамі і дакладамі аб іхнай агітацыйнай асветнай дзеяльнасці на прасторы ўсяе бацькаўшчыны і, глаўным чынам, горадскіх ваколіц і наогул усходняй палавінкі Беларусі, дзе не замінала той дзеяльнасць, як на заходзе, разнавер'е з маскоўцамі, і дзе сацыяльны грунт быў шмат ляпейшы, болей бо падрыхтаваны. Надзеялі яго і тыя рэзультаты беларускай працы, якія падвышаліся ў сялянстве разам з падвышаннем рэакцыі ў ім проціў бальшавіцкага ладу жыцця. Як прызвычаена шчыраму і мяккаму чалавеку, Мікола сазнаваў, што радасць яго ад гэтай рэакцыі прынцыпіяльна не можа быць абязвінена і пахвалена, бо яна можа паставіць яго побач з ненавіднымі ворагамі народа і справядлівасці, што радавацца асабліва няма чаму, бо ідэя нацыянальнага бальшавізму, гэтае слово мімаволі прыдумалася і склалася ў яго ў галаве, тая ідэя нікаліва не патускнела ў мужыцкай свядомасці, і што толькі сучасная форма бальшавіцкай ідэі спрыклілась мужикам дзеля розных прычын звонку, як блакада бальшавіцкай тэрыторыі, і прычын знутры, як камісарскае злачынства і няўмельства. Мікола шчыра зазначаў для заспакою свае душы, што, быць можа, і зусім не было б у яго той радасці, каб гнятучая большасць вядомых яму бальшавікоў не была несвядома для самае сябе маскалячай сілай ці проста варожай для беларускага адраджэння сілай. Міколе, як і ўсім адраджэнцам, было дужа цяжка знасіць тое, што на тэрыторыі Беларусі ў бальшавізме, апрача чужынцаў, ачынуліся і ўзяліся кіраваць беларускім сялянствам якраз найгоршыя на іх погляд беларускія людзі. Бо абмаскаленыя беларусы, закарэлыя рэнегаты і партыйна-тупыя праціўнікі ўсякага там яшчэ адраджэння, пагарчаўшыя з іх убогай духоўна-фанатычнасцю, беларускай моваю і ўсім нацыянальна-беларускім. Дык Мікола ведаў прынцыпіяльную цану свае радасці з прычыны сялянскай няласкі да бальшавікоў. Аднак радаваўся, бо бачыў у тым настроі сялян карысць для руху. Калі гэткі самы настрой пануе сярод сялян і за дэмаркацыйнай лініяй, думаў вучыцель, дык там правадары беларускага руху напэўна здолеюць к часу адходу з Беларусі немцаў стварыць беларускае войска і акружнай сілай абараніць бацькаўшчыну. А там, думкі яго ляцелі шпарчэй і шпарчэй, і губілі парадак і звязак з далёкай ад іх супраўднасцю. Ажыўлёны, падвышаны настрой ці быццам нейкае нервовае абурэнне, ад якога лёгка хмялілась галава і гарэлі шчокі, было ў Міколы цяпер надта часта. Яно было, аднак, не толькі ад радасцяў, што беларускасць добра пашыраецца, але таксама з тае прычыны, што ён уцягнуўся ў небяспечнае змаганне, якое пагражала страшнай чрезвычайкай. Калі прад вачмі плылі абразкі арышту, дапыта ў той чрезвычайцы ці трыбунале, ён мімаволі шукаў думкамі, хто абстоіў бы яго перад бальшавіцкімі дыктатарамі. Ён прыемна азяляўся, хмяліўся, расчуляўся. Тут думкі яго ўзбіваліся на Абдзіраловіча. А той пісаў Міколе неяк раз, што жыве ў Н, што некалі абараніў ад смерці цяперашняга бальшавіцкага энскага завадэвуша кульгавага Гаршка, значыцца, блізак да бальшавіцкіх вярхоў і можа вызваліць нават чрезвычайкі. І ён вызваляе адтуль свайго Міколу. Так летуцеў вучыцель і раптам чырванеў, схапіўшыся,
што ў гарачы грозны час крывавага змагання займаецца такім дзяцінствам. А ўздумаўшы на друга, ізноў шкадаваў, што ў сваю пару не зрабіў з Абдзіраловіча ропнага працаўніка на ніве беларускага адраджэння.